С тобою быть хочу, о Иезу мой, с тобою мне легче крыш нести свой. Да тебе удячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, Господи мой. Да тебе удячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, Господи мой. С тобою быть хочу, о, кожный день, и за тобой исти стяжку не бытень. Твою присутность чуть дай мне у души моей, с тобою быть хочу, Господи мой. Твою присутность чуть дай мне у души моей, с тобою быть хочу, Господи мой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі Костьола, сьогодні вспоминаємо святих мучеників Косму і Дам'яна, і про їх заступництво. Будемо заносити наші молитви до Божого трону. Під час цієї святої мші молимося у наступних інтенціях. Перша інтенція – молимося за померлого Франтишка Юревич, 5-ю годовину від його смерті. Друга інтенція – молимося за померлую Ядвігу Ненартович у 25-ю годовину від її смерті, так само за померлого Яна у 13-ю годовину від його смерті, просячи для померлих области життя вічного в Владарстві Небесним. Как угодно удельничать у найсвятейшей ахвяры, перепросим Бога за наши грехи и недосконалости. Споведаюся Богу Усемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, мы прославляем Тебе, отзначаючи успомин святых мучеников Космы и Дам'яна. Ты у своим провиде одарил их вечной славой. Просим Тебе, да поможи так само и нам досягнуть неба, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен.
Читання книги пророка Агея. У другі год панавання караля Дарыя, у 21 дзень 7-го месяца, слово пана было скіравана да святога Агея. Скажы Зарабабелю, сыну Салятыэля, кіраўніку Іўдэяў і Езусу, сыну Ігацадака, вялікаму святару, а таксама рэшце народа, ці застаўся саросват нехта, хто бачыў гэты дом у яго ранейшай славе, і якім вы бачыце яго сёння, ці не здаецца ў вачах вашых, што параўнанні з тым гэта нішто. Але цяпер бадзёрся, Зарабабель, кажа пан, бадзёрся Езусе, сыне Ігацадака. Вялікі святар, бадзёрся ўвесь народ зямлі, кажа пан. Працуй, бо я з табою, кажа пан магуццяў. Паводле абяцання, якое даў вам у час выйсця з Егіпта, дух мой жыве сярод вас, не бойцеся. Бо так кажа пан магуццяў, яшчэ трохі, неўзаўбаве, узрушу нябёсы і зямлю, мора і сушу. Я ўзрушу ўсе народы і прынясуць скрабы ўсіх народаў і напоўню дом гэтай славою, кажа пан магуццяў. Мне належыць срэбра і мне належыць золата, кажа пан магуццяў. І слава гэтага апошняга дому будзе большай, чым папярэдняга, кажа пан магуццяў. На гэтым месцы я дам спакой, кажа пан. Гэта слова Божае. Дякуем Пану Богу. Спадзявайся на Бога, праслаўляй Яго. Спадзявайся на Бога, праслаўляй Яго. Судзі мяне, Божа, рассудзі маю справу з народам неміласэрным. Ад лжывага і несправядлівага чалавека уратуй мяне. Спадзявайся на Бога, праслаўляй Яго. Бо ты, Бог цвярдыні маёй, чаму ты адкінуў мяне? Чаму хаджу я у смутку, прыгнечаны ворагам? Спадзявайся на Бога, праслаўляй Яго. Спашлі сваё святло і сваю праўду, няхай яны кіруюць мной і прывядуць мяне на гару тваю святую і ў твае шатры. Спадзявайся на Бога, праслаўляй Яго. І я падыду да алтара Бога, да Бога радасці вяселля майго. Заспяваю на арфе Табе, Божа мой, Божа. Спадзявайся на Бога, праслаўляй Яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сын чалавечы прыйшоў, каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І за духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. Хвала Табе, Пане. Калі Езус маліўся ў самоце, вучні далучыліся да яго і спыталіся ў іх, кім лічыць мяне народ. Яны сказалі ў адказ Янам Хрысціцелем, іншыя Іллёю, некаторыя ж кажуць, што адзін з даўніх прарокаў уваскрос. Ён спытаўся ў іх, а вы кім лічыце мяне? І адказаў Пётр, Месіяй Божым.
Але ён строга загадаў ім нікому не казаць пра гэта, кажучы, што сын чалавечы павінен выцерпець шмат, што адкінуць яго старэйшыны, першасвятары і кніжнікі, што ён будзе забіты і на трэці дзень уваскрэсне. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Шановні брати і сестри, в сьогоднішнім Божому Слові чуємо, як Пан Єсус питає своїх вучнів, ким ви лічите мене. Напевно, варто і нам запитати себе сьогодні, хто для мене Пан Єсус. Кожен з нас чує про Єсуса, чулі, напевно, з дитинства, чуємо так само у Євангелії, але ключове не у тим, каб ведаць пра яго, але тое, каб ведаць яго асабіста. Гэта адносіны з ім. І пытанне, хто ён, павінна стаць такім не тэарэтычным, а асабістым. Хто ён для мяне? Ці ён для мяне з'яўляецца толькі далёкай гістарычнай асобай? Ці ён для мяне з'яўляецца маім панам, збаўцам, якому я давяраю ўсё сваё жыццё? Ці ён для мяне той, хто прабачае мае грахі, хто дае мне новае жыццё? Паважаныя, калі Ірад хацеў бачыць Езуса, і яго час сустрэчы прыйшоў падчас суда над Езусам, калі Пілат таксама прыслаў яго да Ірада. Гэта адбылася сустрэча, бо ён хацеў убачыць, можа, якісьці цуд, штосьці незвычайнае. Ён глядзеў на Езуса, можа, як на такую забаўку. Езус маўчаў. Гэтая сустрэча адбылася, але яна не змяніла сэрца Ірада, бо яно не было адкрыта для праўды. Паважанае Божае Слово заклікае нас, каб не быць такімі, як Ірад, не адкладаць пошуку на гэты адказ, а менавіта на тое пытанне, хто ён для мяне. Таму гэтае пытанне, якое Бог кладзе на сэрца кожнага чалавека, няхай яно прывядзе нас да канкрэтнага адказу. Няхай гэтае пытанне будзе таксама, можа, матывацыяй для мяне, каб менавіта узмацняць гэтыя адносіны, кантакт з Езусам. Няхай сёння кожны з нас можа паўторна задасць гэтае ж самае пытанне: хто для мяне Езус Христос? І будзем шукаць адказ не ў чутках, не ў цікаўнасці, а ў малітве, у чытанні Святога Пісання, у адкрыцці нашага сэрца Яму. І тады наша сустрэча з ім будзе не страшным судом, а радаснай і выратавальнай падзеяй у нашым жыцці. Амен. Вспоминаючи святых мучеников Косму и Дам'яна, узнесем до Отца Небесного наши покорные просьбы. Молимся за святый костел, каб ён заўсёды мог цешыцца людьми живой веры и ахвярной любови. Тебя просим. Молимся за нашу айчыну, каб яна развивалася не только материально, але и духовно. Тебя просим. Молимся за лекараў, каб іх апекуны, святыя Косма і Дам'ян, былі для іх прыкладам у жыцці і працы. Цябе просім. Молимся за хворых, каб яны былі моцныя духам і ахвяроўвалі свае пакуты за збаўленне свету. Цябе просім. Молимся аб жыцці вечным у валадарстве нябесным для памерлага Францішка Юрэвіч у 5-ю гадавіну ад яго смерці. Таксама молимся за памерлых сям'і Ненартовіч, за Ядвігу 25-ю гадавіну ад яе смерці, за Яна у 13-ю гадавіну ад яго смерці. Молимся таксама за наша памерлага ксяндза Пробашча, ксяндза Яна Варанецкага. Цябе просім.
Молимся за нас самих, каб своими словами и учинками мы свідчили про Христа. Тебя просим. Прими, Божа, покорные просьбы, которые мы до Тебе узносим. Праз Христа, Пана нашего. Иисус нам дает избавление, Иисус нам дает спокой, да Его шлем свое моление, Иисуса славить голос мой, Иисус моц моя, моя песня избавления, вечный Владар, всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, у день переможной смерти святых мучеников мы складаем ахвяру Твоего Сына, якая з'является прикладом и крыницей мужности для Твоих вызнавцев, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце, узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсюди и усюди Тебе складали подяку, Пане святых Ойча, усемогутный, вечный Боже. Ты узвеличиваешь себе у хвале Твоих святых, а у их мучеництве проявляется Твоя дивосная могутность. Ты ласково спосылаешь им полымяную веру, умацовываешь их мужность, даешь перемогу у змаганні, праз Христа Пана нашего. Тому небо и земля спевают Тебе новую песню хвалы. И мы с усими хорами ангелов прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вершинях. Сапраўды Божа, Ты святый, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны по ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашим Львом, біскупам нашим Владимиром і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрешэнне, пра Францішка, Ядвігу, Яна і пра ўсіх, хто Твою ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, со святым Юзефам і абраннікам, со святымі апостоламі, со святымі Космам і Дам'янам і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, през усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі исполнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волей адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Наш Пан хлеб небесный меж нами живе, Ён сумным надею и радость дае, покорно сыходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дае литостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль и сум разъясняе надеи светлом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу узбуджать. Молимся. Пане наш Боже, заховай у нас Твой дар, який ми прийняли у день успомину святих мучеників Косми і Дам'яна, каб ми праз Евхаристію отримали супокой і збавлення, праз Христа Пана нашого. Amen. Дякую велике всім за супольную молитву. Завтра у парафії розпочинаємо 40-годинне набоженство. В такий спосіб будемо рихтуватися до відпустової урочистості святого Михайла Архангела. Запрошуємо знайти час, каб прийти на адорацію, побыть разом з Єзусом, сам на сам, у этой тишині. Завтра, післязавтра і у понеділок, так само поміж іншими, буде адорація на святейшего сакраменту. На сьогоднішній вечір, на спокійну ніч, прийміть з вірою Божие благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звествовал Панне Марии, и почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo,
нашей. Amen. Oto słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i stanie w moim świecie wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i stanie w im świecie wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i stanie w im świecie. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.